Непатушанае вогнішча, цыгарэта і нават запалка могуць абярнуцца бедствам. Спецыялісты прымаюць прафілактычныя меры. З 14 сакавіка ва ўсіх лясных гаспадарках вобласці арганізаваны дзяжурствы згодна з класамі пажарнай небяспекі. Информирование населения о введенных ограничениях и запретах на посещение лесов. Далее это проведение полевых мероприятий государственной лесной охраны. Далее это закрытие шлагбаумов при наступлении ограничений либо запретов на посещение лесов. Вывешивание фотоловушек. У нас их по ПЛХО более 600. Если брать на сегодняшний день, то у нас 2 района открыты. Это Лельчицкий и Речицкий район. В остальных либо введено ограничение, либо запрет. То есть это все можно отследить на интерактивной карте Министерства лесного хозяйства. Нягледзячы на прафілактычныя меры, штогод фотапасткі фіксуюць ад 200 до 400 парушэнняў. У мінулым годзе зафіксавана больш за 180 выпадкаў лясных узгаранняў на плошчы звыш 400 гектараў. Да насельніцтва прымяняецца адміністрацыйная адказнасць, штрафы і папярэджанні.